Синий шприц. 12 снежня 2012 годзе Анон выкладывает тред синего шприца, наполненный синей святлівай выткасці, узяўшы з святлівых палачак. Анон писал, куды воткнуть шприц. Один форчанец написал воткнуть у запястье. Анон выкладывая фото, где ён воткнул шприц у запястье, что вены стали синими. А пасля гэтага Анон памёр. Крыштал. 18 жніўня 2009 годзе нейкі чал выкладывае тред рэцэпта, як вырасціць крыштала. Што трэба ўзяць некалькі хімічных рэч, які можна знайсці дома. Патрэбна ўзяць некалькі медных манетак, узяць банку падсолі і дадаць 2 лыжкі і 1 лыжку соды. Далей я не буду распавядаць рэцэпт. Але ён казаў, галоўнае, каб вуглекіслы газ быў сильна насычаны, а каб ён быў прыгожым, трэба ўзяць саломінку і дуць непрерывна 10 хвілін. 22 жніўня 2009 годзе адзін форчанец піша тред, што ён зрабіў гэты крышталь і чуць яго не забіла. Тред напісаў у лякарні. У яго арганізме знайшлі іпрыт і быў без свядомасці некалькі дзён. Вынік такі, не жартуйце з гэтым. Ваверчаняты. 15 жніўня 2013 года адзін Анон выкладывает фото ваверчанят і дату часа палёта. Анон піша, што 21 у ID поста вырашыць, што рабіць з ваверчанятамі. Аднаму форчанцу нават не спадабалася гэта. Аўтар трэда натханяўся трэдам, дзе Анон запусціў лягушку ў космас. Я о нем распаведаваў у першай часткі. Анон выкладывае трэд, што пойдет у краму за шарамі. Па шляху ён знайшоў яшчэ ваверчанят. Затым Анон піша, што крама зачынена і адчыняецца ў 9:30 і будзе чакаць адчынення. У Анона з'явілася ідэя запусціць стрім палёта ваверчанят. Далей ён піша, што крама адчынілася і яго не будзе 45 хвілін. А калі ён вернецца, запусціць іх. Анон скінуў фото ваверчанят і адказаў, што да запуска засталося 3 хвіліны. Але запуск не састаяўся, таму што ваверчаняты зніклі. Анон не мог зразумець, як яны зніклі. Форчанцы былі недовольны гэтым і требалі працяга. Вельмі спадзяюся, што з ваверчанятамі ўсё ў парадку.